Вітаем у Беларусі. Практыкаванне 3. Паслухай і пакажы на малюнку. Добрый дзень, Агатка. Вітаю вас. Вітанкі, Кастусь. Вітанкі! Як ты? Усё добра. Вітаю, тётя Зося. Вітаю, даражэнькая. Як маешся? Усё добра, дзякуй. Вітанкі, як ти душ здароў? Я нармалёва, а ты? Як жыццё? Дякую, паціху. Да пабачэння, у добры шлях. Шчасліва, да хуткай сустрэчы.